Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брэшцель. Тэма сённяшняй размовы «Хачу паслухаць». Дастаеўскі пісаў: «Калі няма Бога, усё дазволена. А калі Бог ёсць, тады менавіта Ён вызначае, што добра, а што дрэнна, што дакладна, а што памылкова. А гэта значыць, што Господ перастае быць далёкай гістарычнай асобай, а ператвараецца ў неабходнасць. Таму вельмі важна шукаць Яго, слухаць Яго, выконваць волю Яго. А дзе нам знайсці нормы паводзінаў, заўгодныя Яму? Адказ просты – у Бібліі. Гэту кнігу пісалі на працягу 1600 гадоў, прыблізна 40 аўтараў. Аднак пры гэтым яна захоўвае сваю цэласнасць. Яна, як пісаў наш знакаміты беларус Францыск Скарына, і мелкаводдзе, і глыбіня, і пачатак, і канец мудрасці, і лекі, неабходныя для нашай душы і цела. Біблія – гэта жывая гісторыя. Да яе мы і звернемся. Новы запавет, Евангелія паводле Лукі, 5 раздзел, 3 першыя вершы. «Сталася ж, як народ ціснуўся да яго, каб чуць Слова Божае, а ён стаяў ля возера Генесарэцкага. Убачыў ён 2 чаўны на возеры, а рыбаловы, выйшаўшы з іх, мылі сеці. Увайшоўшы ў адзін човен, што быў Сіманаў, ён прасіў яго адплыць крыху ад берагу і, сеўшы, вучыў народ з чаўна». Большасць з нас памятае, што савецкі час – гэта час чэргаў. Я прыгадваю чэргі за ўсім – адзеннем, абуткам, айчыннымі делікатэсамі. Мы стаялі ў вялікіх чэргах, на прыпынках, за квасам і нават у царкве. А потым прыйшла перастройка. Знікла жалезная заслона. Свабода унесла карэктывы ў наша жыццё. Сапраўды важнае мы адсунулі на другі план, і цяпер чарга з'явілася да нашага сэрца. Каб у яго трапіла нешта духоўнае, вечнае, жывое, ой, як доўга трэба чакаць. Прачытаны тэкст асабліва мяне вельмі натхняе. Ведаеце чаму? Ён пра чаргу за Божым словам. Людзі, якія абкружалі Ісуса Хрыста, хацелі ад яго галоўнага. Гэта мара кожнага пастара, прапаведніка, духоўнай асобы. Людзі церліся плячыма адно аб аднаго з тым, каб чуць Слова Божае. Пра гэта Гасподзь прапаведаваў: «Шукайце ж перш царства Божага і праўду Яго, а тое ўсё прыложыцца вам». Так, наша размова не пра Біблію, якая стаіць на паліцы. Мы гаворым пра сэрца, адчыненае для ісціны, пра людзей, якія прагнуць духоўнага. Менавіта такіх і вучыў Гасподзь. Гэта была незвычайная пропаведзь і незвычайная кафедра. Бляск воднай роўнядзі, плёскат вады аб бераг і лодку, якая належала Пятру. Ісус абраў яе для пропаведзі Евангелія. Неважна дзе, неважна як, галоўная сутнасць. У той дзень для вялікай колькасці людзей гучалі каштоўныя словы з вуснаў Сына Божага. Я думаю, ці ўспрынялі людзі яго пасланне, ці закранула ісціна сэрца, ці змог Гасподзь прарвацца праз усе духоўныя калючыя дроты, пераадолець сцены і платы. У любым выпадку пропаведзь адкрытаму сэрцу не марная. З Евангелія мы ведаем, што натоўпы людзей ішлі за Ісусам. Навошта? Розныя людзі, розныя мэты. Хтосьці шукаў вылячэння, былі тыя, якія думалі пра ежу, а кагосьці хвалявала палітыка. Безумоўна, у ім бачылі кіраўніка, які вырашае і сацыяльныя, і матэрыяльныя, і духоўныя пытанні. Я думаю, як жа добра, што сярод шматлікіх людзей, якія спрабавалі ўбачыць Ісуса, былі тыя, якія на пытанне «Чаго вы тут?» адказвалі «Хачу паслухаць настаўніка».
Евангелісты называюць прычыну папулярнасці прапаведніка з Назарэта. Ён вучыў як той, хто мае ўладу, а не як кніжнікі і фарысеі. Яго вучэнне было не толькі актуальным, але і аўтарытэтным. Мілата зыходзіла з яго вуснаў. Вучэнне было жывым, яно закранала, прымушала пераглядаць жыццё, задавала нязручныя пытанні сэрцу. Мне адзін пастар распавядаў пра сваю працу ў школе. Ён, як і яго калегі, мелі справу з цяжкімі дзецьмі. Яго здзіўляе, што кіраўніцтва ўстановы часта паўтарае: калі вы бачыце вынік, то не спакушайцеся, гэта не толькі ваша заслуга, гэта плён сумеснай працы нас усіх, як супрацоўнікаў. Хтосьці доўга і ўпарта працаваў, хтосьці сабраў плады. Калі мы гаворым пра перамены сэрца, мы гаворым пра працу Божага Слова, таму што вера ад слухання ісціны. Нехта сказаў: Гасподзь не маўчыць, проста трэба ўзяць у рукі Біблію. На самой справе голас гэтага друкаванага слова дзіўны, і ён быццам даносіцца да нас з глыбокай старажытнасці, з часоў прарокаў або ад самога Ісуса Хрыста. Вось чаму пісаў Ерамія: «Слова маё ці ж не падобнае на агонь, кажа Гасподзь, і ці ж не падобнае молату, які разбівае скалу. Слова тваё светач нагам маім», усклікае псальмапевец Давід. Якія вобразы? Агонь, молат, святло. Усё тое, што прыбірае ўсе перашкоды на дарозе Бога да чалавечага сэрца. У кнізе мудрасці Саламона ёсць цікавая думка. Слова – гэта іскра ў руху нашага сэрца. Іншымі словамі, як іскра запальвае паліва ў камеры згарання рухавіка і нясе аўтамабіль наперад, так і слова чалавечае, Божае надае сілу нашаму сэрцу. Евангеліст Лука прыгадвае зямную маці Ісуса Хрыста, Марыю. У яе была адметная рыса характару. Пра гэта запісана двойчы. Яна захоўвала падзеі і словы. Калі я чытаю пра гэта ў другім раздзеле Евангелія, то думаю, як важна накопліваць Божае Слова ў сваім сэрцы. Гасподзь марных слоў да чалавека не звяртае. Так і веды ён нам дае не каб было, усё дзеля аднаго – практычнай мудрасці. Евангеліст Ян запісаў заклік Хрыста: «Калі ведаеце, шчаслівыя, калі выконваеце». Кожны чалавек шукае сваю птушку шчасця. Варыянтаў шмат, што такое сапраўднае шчасце. Калі мы шукаем яго і не пакідаем месца для Бога, нас кожны дзень будзе спасцігаць чарговае расчараванне. Евангелие звязвае шчасце з жывым Господам, збаўцам Ісусам Хрыстом. Хтосьці скажа, якія шчаслівыя былі людзі, якія чулі голас Господа. Так, словы Ісуса моцна ўражвалі людзей, праслаўлялі не толькі Хрыста, але і тых, хто быў з ім побач. Калі ж ён казаў, адна жанчына, узвысіўшы голас, сказала яму: «Дабрашчаснае ў лоне, якое насіла цябе, і грудзі, якія цябе кармілі». А ён сказаў: «Шчаслівыя тыя, што слухаюць Слова Божае і трымаюцца яго». Якой шчаслівай павінна быць маці, якая нарадзіла такога сына? Ісус звярнуў увагу на галоўнае: шчаслівы той, хто слухае Божае Слова і выконвае яго. Вось і нам варта задаць сабе пытанне: а ці я знаходжуся сярод тых, хто жадае слухаць Хрыста? Калі так, мне і вам зноў і зноў трэба Божае Слова шукаць, захоўваць і выконваць. Всія
слова Христа. В своей квартире под шорох млечный найди в эфире о жизни вечной слова Христа. Слова Христа, они основа добра и света, спасти готовы тебя, планета. Они основа добра и света, спасти готовы тебя. Приемник сердца, настройся точно, волна бессмертия, любви, источник, слова Христа. Слова Христа, они основа добра и света, спасти готовы тебя, планета. Они основа добра и света, спасти готовы тебя. Слова Христа. В сиянии звездном ночное небо, пока не поздно, ищи, как хлеба, слова Христа. Слова Христа, слова Христа. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.